Цяпер усе дадатковыя зборы ўносіць у жыроўкі можна толькі са згоды жыхароў. Штраф за невыкананне гэтага правіла ў першы раз до 50 рублёў, за паўторнае парушэнне ад 4 до 10 базовых велічынь. Правіла дзейнічае ў дачыненні да дзяржаўных жыллёва-камунальных организаций и товариства уласников. Организации жилищно-коммунального хозяйства имеют право в счет извещения наказания жилищно-коммунальных услуг выставить только лишь стоимость основных жилищно-коммунальных услуг и дополнительных в соответствии с заключенными договорами. Любое необоснованное включение иных платежей предусмотрена административная ответственность. Выпадки, калі гаспадар кватэры адсутнічаў па месцы рэгістрацыі больш за 10 дзён, калі паслугі аказаны не ў поўным аб'ёме, ці іх якасць жадае лепшага, таксама падлягаюць разгляду. Потребитель должен обратиться к исполнителю услуг, предъявить ему свои претензии. Исполнитель обязан провести проверку факта оказания или не оказания услуг соответствующего качества. И если факт подтверждается, принять незамедлительные меры к устранению. У областном управлении жыллёва-камунальной гаспадаркі завяраюць, да дыалогу са спажыўцамі гатовы і нават будуць удзячныя за заўвагі. Між тым, кіраўніцтва вобласці перад разглядам стану работ камунальных служб на чарговым пасяджэнні вырашыла правесці незалежны маніторынг і прапанавала спажыўцам выставіць знакі рабоце камунальнікаў на сайце брэсцкага аблвыканкама. Сваё невялічкае пытанне правялі і мы. Когда обращались, всегда приходили, все исправляли. Никаких претензий у них нет. Когда-нибудь за перерасчетом обращались в коммунальную службу? Нет, вроде бы жировки идут как бы, нормально все. Актыўна ў вобласці рэалізуецца праграма зніжэння себекошту камунальных паслуг. Гэта дазволіла з пачатку года зэканоміць 8,5 мільёнаў рублёў. І будзе лагічна, калі сума ў жыроўках знізіцца. Мадэрнізуюцца і самі спосабы безнаяўнай аплаты. Адзін з іх – QR-коды, якія летам з'явіліся на жыроўках. Так, разлічыцца за жыллёва-камунальныя паслугі пры дапамозе смартфонаў можна ўсяго ў некалькі клікаў. Евгения Мороз, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брест».